Уступная кампанія 2013 набірае абаротты, уРспубліцы завершана рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне. У пунктах правядзення цэнтралізаванага тэставання брэскай вобласці зарэгістравана 58 з паловай тысяч чалавека тэстаў. Гэта амаль на 11 тысяч менш за мінулы год паменшылася сёлета і колькасць выпускнікоў. Іх 11 з паловай тысяч супраць амаль 14 тысяч у 2012. На першым месцы па папулярнасці прадметаў матэматыка за ёю руская і беларуская мовы тэрыторыі вобласці 7 пунктаў правядзення цэнтралізаванага тэставання. Разам з брастаўчанамі у пункце тэставання, размешчаным у брэскім тэхнічным універсітэце здаваць экзамены будуць 5 грамадзян расій і один беларус, які жыве ў Францыі. Акрамя чатырох універсітэтаў прасці тэсты можна ў трох калледжах рэгіёна. Пінскім, індустрыяльна-педагагічным, а таксама баранавіцкіх палітэхнічным і тэхналагічным.